Першы з 500 акрэсленых на тэрыторыі Беларусі аб'ектаў атакаваны. Гарэў завод, які працуе на ВПК Расіі. Нелегалы з Афрыкі і Блізкага ўсходу, таксама з цэнтральнай і паўднёвай Азіі хочуць прасунуцца ў еўразвяз не толькі праз Польшчу і балтыйскія дзяржавы. Які яшчэ шлях існуе, распавядзем. У «Іскандэрах», якія атакуюць Украіну, шмат свежых элементаў, вырабленых на беларускіх прадпрыемствах. Ці Беларусь прыпыніць што-небудзь перад пагрозаю атакі з-за паўднёвай мяжы? Папярэджвалі ж. Міністэрства замежных справаў прыдумала новую гісторыю, каб зноў пастарацца прымазацца да Польшчы. Ці згуляе гэта? Добрага суботняга дня вам, нашыя шаноўныя гледачы. Чым цешыць ці засмучае гэты уікенд беларусаў унутры краіны і за мяжою? Пра гэта распавядзем у сённяшнім выданні. У пятніцу жыхары сталічных вуліц Казянца і Каржанёўскага пачулі выбух. Затым на вытворчым аб'яднанні «Інтэграл» распачаўся пажар. Жорстка падстанцыйнае адкрытае акцыянернае таварыства нарэшце дачакалася. Яно вырабляе кампаненты для расійскіх крылатых і балістычных ракет. Усяго, як паведаміла Міністэрства па надзвычайных сітуацыях, працавала 16 адзінак спецыяльнай тэхнікі на пачатку. Паводле інфармацыі відавочцаў, адмысловыя службы зрэагавалі даволі хутка. І сёння «Інтэграл» для беларускіх уладаў амаль як гэтак званая паштовая скрыня ў СССР. Чаму амаль? Таму што ў афіцыйных дакументах і на канвертах называлі толькі горад, нумар паштовай скрыні і нумар самой скрыні. Сапраўдная назва завода і ягоны профіль не ўзгадываліся. Так маскіравалі ваенныя распрацоўкі, ракетныя, авіяцыйныя і нават ядравыя вытворчасці. Не ведаю, магчыма, для іншаземцаў зараз таксама «Інтэграл» паштовая скрыня, але для беларусаў гэта проста завод электронікі. Як паведаміў украінскі рэсурс «Мілітарны», завод спецыялізуецца на вытворчасці электронных кампанентаў і ахоплівае поўны цыкл ад распрацоўкі да вытворчасці. Разам з прадпрыемствам дачкою пад назваю «Транзістар» выпускае мікрапрацэсары, мікракантралёры, інтэгральныя схемы, транзістары, дыёды, радыяцыйна стойкія кампаненты і іншую электроніку, якая выкарыстоўваецца ў ваеннай і касмічнай тэхніцы. Міністэрства па надзвычайных сітуацыях паведаміла, што вялікай бяды няма. На паверхні памяшкання аднапавярховага будынку адбылося загаранне, але пры гэтым колькасць тэхнікі, якая працавала, павялічылася з 16 да 25 адзінак. Ніякіх спецыяльных рэпартажаў прапагандысты не рабілі з месца пажару, відаць, было забаронена. Апошняя інфармацыя: пашкоджаная маёмасць аднаго з цэхаў, пацярпелых няма. У тэму. Пасля даследавання адмыслоўцамі расійскіх ракет «Іскандэр-М» і «Арэшнік» у іх начынцы выяўленыя кампаненты выключна расійскай і беларускай вытворчасці. Пра гэта паведаміў упаўнаважаны прэзідэнта ўкраіны па пытаннях санкцыйнай палітыкі Уладзіслаў Ласюк. У даследаваным канкрэтна «Арэшніку» усе ідэнтыфікаваныя кампаненты вырабленыя выключна расійскімі і беларускімі прадпрыемствамі. У першую чаргу называюцца акурат «Інтэграл» і «Транзістар», прадукцыя якіх рэгулярна сустракаецца у сучасных расійскіх ракетах. А ў касетным «Іскандэры-М» былі знойдзеныя кампаненты вытворчасці ЗША, Тайваня, Швейцарыі, Японіі, Кітая і Беларусі. Прычым дэталі новыя, вырабленыя ў 2024-2025 годах. Гэта значыць, што нягледзячы на санкцыі, сучасныя камплектуючыя працягваюць трапляць у расійскі ваенна-прамысловы комплекс. Паводле словаў пана Ласюка, усё сведчыць пра тое, што Расія выкарыстоўвае не толькі старыя запасы, але працягвае вытворчасць ракет з ужываннем новай электроннай кампанентнай базы. І беларуская прысутнасць тут вельмі і вельмі актыўная. Кажаце, пра Беларусь часова забылі. Ужо больш за паўмесяца не ўзгадваюць ні ўкраінскія, ні балтыйскія рэсурсы, нават Расія. Але гэта нішто іншае, як зацішша. Перад палётам ракет уласная балістыка, якую зараз паскоранымі тэмпамі вырабляе Украіна, паляціць не толькі на Маскву. Хаця, канешне, на Беларусь ракеты пакуль не будуць расходвацца. Для таго, каб паралізаваць «Інтэграл» і некалькі рэзідэнцый Лукашэнкі, а таксама НПЗ, дастаткова будзе і вельмі эфектыўных дронаў. Атакуючы Расію, Украіна паралельна заатакуе і Беларусь. Можна нават без пускаў ракет. Як вырашыцца пытанне з Крамлём, беларускі рэжым сам рухне, як карткавы домік. Памежная ахова Фінляндыі падазруе кантрабанду людзей з Беларусі праз Фінляндыю ў Еўропу, паведамляе партал «Елефі». Памежная ахова вядзе зараз два папярэднія расследаванні, звязаныя з арганізаванай Беларуссю інструменталізаванай міграцыяй. Гэта такая форма гібриднага ўздзеяння, пры якой адная дзяржава наўмысна выкарыстоўвае плыні бежанцаў як нелегальных мігрантаў з трэціх краінаў для аказання палітычнага альбо эканамічнага ціску на іншую дзяржаву. Паводле кіраўніка расследавання Юры Сіітары, які кіруе падраздзяленнем па барацьбе са злачыннасцю марской аховы Фінскага заліву, гутарка вядзецца пра сістэматычную кантрабанду людзей. Паўночны шлях толькі адзін з маршрутаў. Ён праходзіць праз Фінляндыю з выкарыстаннем марскіх і авіязносінаў з Эстоніяй.
Мяркуецца, што ў схемах ужываліся чужыя пашпарты, фіктыўныя асобы і падробленыя іншыя дакументы. Расследаванне не завершанае і падрабязнасці спадар Сітары пакуль не раскрывае. Не называецца ні колькасць падазрываных, ні іх грамадзянства, не гаворыцца і пра тое, ці ёсць ужо арыштаваныя. Паводле ацэнак афіцэра, у цэлым з'ява закранае сотні людзей. Першасны для такіх транспамежных злачынстваў фінансавы матыў. Усё арганізоўваецца за грошы, якія ў мігрантаў з бедных краінаў дзіўным чынам маюцца ў наяўнасці і ў дастаткова вялікай. Паколькі гэтая праблема транснацыянальная, фінскія ўлады шчыльна працуюць з калегамі, памежнымі і спецслужбамі Латвіі, а таксама свайго суседа з поўдня Эстоніі. Зараз, азначае старшы лейтенант Юрый Сітары, больш за ўсё людзей прыбывае ў Фінляндыю праз Беларусь, перасякае сухапутную мяжу і едзе далей у Швецыю, Данію ці Нямецчыну. Фінляндыя для іх толькі транзітная краіна, а не канцавая мэта. У той жа ФРГ, Польшчы і Літве узмацнілі ўнутраныя праверкі на межах шэнгенскай зоны, што ўскладніла прасоўванне, таму інтарэс да паўночнага маршруту расце. Фінляндыя адрэагавала на інструменталізаваную міграцыю праз усходнюю мяжу, поўнасцю закрыўшы яе напрыканцы 2023 года, а ў чэрвені 2026 падоўжыла закрыццё на неазначаны тэрмін. У такой сітуацыі дзіўна выглядаюць прадстаўнікі беларускага рэжыму і сам Лукашенко, якія вяшчаюць, што яны адкрытыя для перамоваў з еўразвязам і гатовыя да іх. Але, маўляў, Захад не хоча ісці на кантакт. Як жа вы гатовыя да перамоваў, калі машына рэпрэсій не спыняецца ні на дзень, а нелегальныя мігранты паўзуць і паўзуць? Хіба толькі перасталі пагражаць літоўскім аэрапортам праз метэазонды. Але ж і гэта ўсё часова. Калі маеш справу з бандытамі, нічога станоўчага чакаць не можна. Чарговы опус выпусцілі прапагандысты. Яны думалі роўна 24 гадзіны. Чым адказаць Латвіі на ейныя абвінавачванні ў націску нелегалаў, якія атакавалі памежнікаў і вайскоўцаў гэтай балтыйскай дзяржавы палкамі і камянямі. Для бывальніка падрыхтавалі опус, з якога вынікае, быццам бы гэта латвійскія службы вінаватыя, бо быў быццам бы гвалт. Як гэта выглядае? Спецслужбы навучаюць, што і як трэба казаць на камеру, якія рабіць рухі, і выпускаюць гэты спектакль на шырокую публіку. Ні факталагічных фота-відэаздымкаў, ні іншых якіх-небудзь доказаў, усё выключна са словаў нібыта пацярпелых і заплаканых нелегалаў. Назвалі ўсё гэта рэжымныя барзапісцы так: латвійскія сілавікі працягваюць здзяйсняць злачынства супраць чалавечнасці. Не рэйх Лукашэнкі злачыніць, а тыя, хто дзейнічае па ахове сваіх межаў. А інтэшныя хлусы па наўскванні КГБ выдалі базу. Латвійскія памежнікі жорстка збілі грамадзянаў Афганістана, нягледзячы на іх, увага, законныя просьбы прыняць хадайніцтва аб прадстаўленні бежанства. Просьбы ж не бываюць законнымі. Законнасць толькі праз афіцыйны памежны пераход з дзейнымі легальнымі документамі. А законныя просьбы ў лесе праз металічны плот — гэта, прабачце, дыскрэдытацыя АНТ і таго, хто падставіўся гэтым глупствам. Аказваецца, латвійскія памежнікі падстаўлялі запальнічкі да мочкі вуха, білі палкамі і прыстаўлялі зброю да галоваў бежанцаў. Дзіўна, там же ж рэжымных камер мусіць быць панавешана, але ніводнага кадру аблічыцелі не паказалі. Сорам і ганьба такім танным і лукавым расследаванням. Самім не сорамна? А тут зноў выбраўся з дрыгвы рыжанкоўскі глашатай Варанкоў, прэс-сакратар Міністэрства замежных спраў у Беларусі. Ён пакуль не пад санкцыямі, але ўпарта зарабляе сваёй мярзотнай дзейнасцю на іх для пачатку, а потым і для суду, на які мусіць пайсці разам з найбольш агалтелымі паследавальнікамі злачыннага рэжыму Лукашэнкі. Як вядома, Беларусь працягвае пішчом лезці ў еўразвяз, тым ці іншым чынам навязваючыся ў сябры. Чарговым разам яны папярэдзілі Польшу, што на яе тэрыторыі быццам бы рыхтуецца тэракт. Легенду придумали настолькі неправдападобную, што за гэтым чыталася зусім іншая мэта, а канкрэтна зняславіць патрыётаў-эмігрантаў, якія паспелі з'ехаць з краіны турмы, ратуючы свае жыцці і здароўе. Паслухайце, з чаго Варанкоў распачаў. Укрывая на своей территории деструктивные элементы, Варшава сталкивается с неизбежными последствиями. Просто внутри угроз, когда радикалы начинают представлять прямую опасность уже даже для самой Польши. Далей ён распавёў пра нейкае ўяўнае злачынства, якое можа адбыцца на тэрыторыі Польшчы, самі прыдумалі, самі і разаслалі. Прапаганда б'ецца ў агоніі, прыдумляючы ўвесь час новыя і новыя гісторыі, каб хоць неяк выйсці на кантакт з пакуль не сяброўскімі краінамі. Памятаеце, як доўгі час барабанілі пра тое, што папярэдзілі польскі бок пра дрон, які ляціць на іх тэрыторыю, і доўга ганарыліся гэтым. Дрон, які самі ж і запусцілі. Мудры польскі генералітэт паставіўся да гэтага з увагай, але ні на якія доўгаякасныя кантакты, канешне ж, не пайшоў. А Варанкоў будзе сядзець. Я сказаў.
Рэжым упэўнена рушыць да круглай лічбы. У спіс экстрэмістаў служкі Лукашэнкі дадалі яшчэ 12 прозвішчаў, і цяпер у ім 6806 чалавек. Да 7000 засталося менш за 200 дэструктыўных элементаў. Як думаеце, у гэтым годзе адзначаць прыгожую лічбу ці не нацягнуць? А тым часам у Беларусі арыштавалі французскага адстаўнога вайскоўца, які захапляецца цягнікамі. Мужчына паехаў з жонкай да яе сваякоў, а апынуўся ў СІЗА, піша наша Ніва. Барыс шмат гадоў служыў афіцэрам у французскім войску, а потым стаў працаваць інжынерам у энергетычнай сферы. У красавіку 2026 Барыс разам з жонкай прыехаў у Беларусь у турыстычную паездку. Падчас візіту француза затрымалі, і ўжо 4-й месяц сваякі не маюць афіцыйнай інфармацыі. Нідзе менавіта ён знаходзіцца, ні ў якіх умовах яго ўтрымліваюць. Невядома таксама, ці мае ён доступ да адваката. Мы сабралі для вас падзеі за сотні 24-25 ліпеня. Цяпер рыхтуем ранішні выпуск. Дзякуем за ўвагу, падпіскі, лайкі і каментары. Будзем разам. Да сустрэчы нядзельнай раніцою.